Лукашенко даў інтэрв'ю расійскаму прапагандысцкаму каналу RT, вядомым раней як Russia Today. І вядома, прынамсі, пра аднаго чалавека, які быў зачараваны гэтай размовай. Согласен с вашей точкой зрения, вы уникальный человек. Вы выглядите потрясающе. Вы были так щедры. Гэта Рик Санчес, уласна, супрацоўнік тэлеканалу RT, які размаўляе з Лукашэнкам. Санчес нарадзіўся на Кубе, вырас у ЗША, працуе ў Расіі і, здаецца, шчыра полюбіў Лукашэнку. Дзякую, што змагаецеся за добро. Так Санчес падпісаў сваю кнігу Лукашэнку, а пасля інтэрв'ю заявіў лукашэнкаўскім прапагандыстам. Калі ён дыктатар, то я каралева ангельшчыны. І патлумачыў, хто сапраўдныя дыктатары. Макрон, Стармер и их друзья, они настоящие диктаторы. Санчес у гэтым інтэрв'ю быў не проста асоба, якая задае пытанні. Ён агучваў свае ацэнкі і адкрыта захапляўся сваім новым сябрам, як ён яго назваў. Нават пасля самога інтэрв'ю. Я увидел, что он очень искренняя личность, он неподдельный и понятный. Хто ўвогуле гэты Санчес і як ён апынуўся на расійскім прапагандысцкім канале? У яго сапраўды 40гадовая медыйная кар'ера. З 80-х ён працаваў у рэгіянальных амерыканскіх СМІ, а з 2004 года на CNN. Праўда, у 10-м годзе ён сам сабе моцна нашкодзіў, нагаварыўшы ў інтэрв'ю пра кантроль габрэяў за сродкамі масавай інфармацыі ў ЗША. І мусіў за гэтыя словы пазней выбачацца. Я сказаў словы, якія я не павінен быў ніколі сказаць. Яны былі памылкай. Але рэпутацыя была ўжо сапсаваная. Доўгі час Рик Санчес не меў пастаяннай працы. Эпізадычна з'яўляўся як каментатар на кансерватыўным канале Fox News, пакуль у 19-м годзе не ўладкаваўся на Russia Today. Hello again, everybody. I'm Rick Sanchez. Падначалены Маргарыты Сіманян вядзе таксама і свой уласны YouTube-канал, але без фейерверкаў. Відэа ў сярэднім маюць па некалькі сотняў праглядаў. Дарэчы, пастаўце падабайку пад нашым відэа, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Ужо пасля інтэрв'ю з Лукашэнкам Санчеза запрасілі ў студыю БТ, каб ён расказаў пра свае ўражанні. Санчес не ўтрымаўся і паўтарыў тое ж, за што мусіў выбачацца у 10-м годе. Вы сказали, что Трамп не настоящий руководитель Америки. Вообще нет. Тогда кто? The donor class. Финансовые доноры, Израиль. Тады ў 10-м ён выбачаўся за канспіралогію пра габрэяў. Але на Russia Today можна казаць усё, што заўгодна. Няма ніякіх тармазоў. У Израиля больше влияния в США, чем у кого-либо в стране. Такім чынам, мы ўжо разабраліся, каго Сіманян адправіла на размову з Лукашэнкам. Але давайте цяпер паслухаем, што такога казаў Лукашенко, што Санчес ім так захапіўся. Что касается коррупции, это взялось из детства. Так, Лукашенко адказаў на пытанне Санчеза пра тое, чаму ён, Лукашенко, такі агалцелы баразбіт з карупцыяй. Коррупция – это вопиющее качество и показатель несправедливости. Але ці сапраўды гэта так? У рэйтынгу ўспрымання карупцыі за 25 год паводле міжнароднай арганізацыі Transparency International Беларусь заняла 124 месца са 182 краін, уключаных у гэты рэйтынг. У параўнанні з 24 годам Беларусь апусцілася на 10 пазіцыяў. Сярод суседзяў Беларусі найбольш высокае месца ў рэйтынгу займае Літва, 28 месца. Далей ідуць Латвія, 37, Польша, 52, Украіна, 104. Усе перад Беларусю. Ніжэй толькі галоўная саюзніца Лукашэнкі, Расія, 157 месца. Санчес шмат хваліў Лукашэнку, што ён зрабіў Беларусь багатай краінай, дзе жывуць шчаслівыя людзі. Таму Захад заздросціць. Супрацоўнік Russia Today менавіта у гэтым убачыў прычыну, чаму Захад не любіць Лукашенко. Потому что вы всегда поступаете правильно, а они этого не могут оценить. Санчес хваліў, што Лукашенко, у адрозненне ад іншых суседзяў, не пайшоў на шокавую тэрапію, і таму Беларусь жыве багацей. У нейкі момант ад гэтага захаплення Лукашэнкам нязручна хіба што стала нават самому Лукашенку. Очень опасно говорить, что мы хорошо живем. Тым не менш, Лукашенко бараніў свой шлях без шокавай тэрапіі эканомікі. Ён лічыць, што па гэтай прычыне суседзі Беларусі яшчэ больш бедныя, чым сама Беларусь. В принципе, после распада Союза мы начинали все одинаково. А цяпер факты. У пачатку 90-х валавы ўнутраны прадукт на душу ў Польшчы і Беларусі быў адносна супастаўным. У Польшчы адбылася шокавая тэрапія.
І сёння паляк прыблізна ў 3 або нават 4 разы багацейшы за беларуса. Польшча сёння ўваходзіць у топ-25 эканомік свету. ВУП на аднаго жыхара там 25-30 тысяч доляраў, у Беларусі 7-8 з паловаю тысяч. Бедных палякаў найбольш у галаве Лукашэнкі. И где они сегодня? Они стоят вдоль границы и просят нас, чтобы мы их пропустили в Беларусь. Хотя бы гречневой крупы купить, ладно крупы, соли нет. Санчес у гэтым інтэрв'ю заводзіў Лукашэнку кампліментамі, а той не сунімаўся і тлумачыў свой сакрэт поспеху. Если не знаешь, что делать, я часто об этом говорил, надо идти к людям. Они подскажут. Як тут не нагадаць, што Лукашенко чуў, калі прыходзіў да людзей? Паколькі Рык Санчес з іншага інфармацыйнага поля і не ведае беларускай найноўшай гісторыі, скарміць яму можна было любы фейк. І Лукашенко гэтым карыстаўся. Я голосовал против распада Советского Союза. Гэты міф даўно абвергнуты. Адзіным дэпутатам Верховнага Савету БССР, які галасаваў у 91 годзе, быў камуніст Валер Ціхіня, які пасля стаў старшынём Канстытуцыйнага суду. Сапраўды, у стэнаграме сесіі зафіксавана выступленне Ціхіні, які крытыкаваў белавецкія пагадненні. А вось Лукашенко тады наагул не ўзнімаўся на трыбуну. А спікер Верховнага Савета Станіслав Шушкевіч пасля казаў, што Лукашэнкі ўвогуле не было падчас таго галасавання. Факт есть факт. Але трэба прызнаць, што Рык Санчес часам казаў не толькі кампліменты. А вы диктатор? Вы себя таковым считаете? Я нет, ни в коем случае. У меня нет ресурса такого, чтобы диктовать. Беларусь ужо 30 год прэзідэнцкая рэспубліка. Кіраўніку краіны належыць фактычна неабмежаванае права рабіць усё, што заўгодна, нават паводле Канстытуцыі. І гэта галоўны рэсурс Лукашэнкі, які не сніўся заходнім лідарам. Што казаць, у Беларусі Лукашенко ўплывае нават на змену назвы кавы у рэстаране. Американо надо переименовать в белорусский бренд. Зрэшты, дыктатурай Лукашенко ганарыўся сам і не адзін раз. Ну, слава богу, что у нас диктатура. Вы все меня критиковали. Диктатура, диктатура. Так зато порядок есть при этой диктатуре. Не было бы диктатуры, вот так ходили бы голытьбу. А Рык Санчес тым часам працягваў захапляцца Лукашэнкам і яго шчырай падтрымкай сярод беларусаў. Ну як шчырай? Я читал, что в стране вас поддерживает 78% населения Республики Беларусь. Но этот опрос проводили в Беларуси, поэтому, естественно, я решил перепроверить. И вот я обратился к одному авторитетному агентству, Королевскому институту международных отношений в Лондоне. Лондон, который не любит Беларусь. У них нет никаких причин давать о вас хорошую информацию. Так вот, по их подсчетам, ваша поддержка составляет 70%. Нашы калегі з агентства «Позірк» праверылі. У адкрытым доступе няма пацверджанняў таму, што якое-небудзь даследаванне брытанскага каралеўскага інстытута міжнародных адносін хоць некалі паказвала 70% падтрымкі Лукашэнкі ў Беларусі. Праект гэтага інстытуту «Беларуская ініцыятыва» пасля выбараў 2020 года прадставіў вынікі даследавання, што беларусы думаюць аб крызісе ў іх краіне. За Лукашэнку тады аддало голас 20,6% рэспандэнтаў, а да апоры яго прыхільнікаў было аднесена 23%. У іншым даследаванні з 25 год тых, хто адназначна падтрымліваў Лукашэнку, было 33%. Ну гэта далёка не 70%. Але Рык Санчес не спыняўся. Все говорят, что в Беларуси диктатура, в Америке демократия, в Америке народ выбирает президента, там все правильно, все хорошо. В Америке каждые 4 года к власти приходит новый человек, но политически ничего не меняется. Тот же курс, те же проблемы, те же обсуждения. А здесь мы наблюдаем, что на протяжении 30 лет все-таки идет последовательное развитие. И здесь президент пользуется поддержкой народа, и эта поддержка довольно многочисленная. Так может быть, мы не правы? У нейкі момант супрацоўнік Russia Today узяў справу ў свае рукі і пачаў агучваць палітычныя заявы больш адважна за самого Лукашенко. Зеленский, по сути, стал марионеткой. Марионеткой Запада, НАТО, Байдена. И выбор украинского народа привел к проблемам, которые сейчас в стране наблюдаются. Праз 6 хвілін пасля гэтых словаў Рык Санчес яшчэ раз вырашыў агучыць свае палітычныя высновы
і заодно удакладніць у Лукашэнкі, ці падабаюцца яны яму. Вы верите, что Зеленский продался Западу, продался Вашингтону, и они его использовали, чтобы спровоцировать Россию, втянуть ее в конфликт и ослабить? Он, по сути, пешка, которая должна была сыграть роль провокатора. Стыль Рыка Санчеза – гэта шоуменства, агучванне ўласнай пазіцыі, ацэнак, эмацыйная і агрэсіўная падача. Але ў інтэрв'ю з Лукашэнкам было нешта яшчэ. Вы уникальный человек. Колькасць кампліментаў, якіх было не менш запытанняў. У гэтым прапагандыст з Russia Today мог бы даць фору нават супрацоўнікам дзяржканалу Лукашэнкі.